Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Літаратурная старонка». Мір вам, паважаныя слухачы! Разам з вамі ў эфіры Сергей Брэшцель. У літаратурнай старонцы зноў Уладзімір Караткевіч. Сёння прагучыць невялікае эсэ Уладзіміра Семёнавіча пад назвай «Памяць зямлі беларускай». Гэта прадмова да кнігі. Скажу, што гэта спеў сэрца сваёй роднай зямлі. Далучайцеся, калі ласка, да аўтарскіх разважанняў. Колькі сонца з нябёс, колькі птушак в паветры тваім, колькі ціхіх азёр захапляе прасторам сваім. Для мяне ты адна, і з табой назаўжды застаюсь. Свет цудоўны нябёс, шчасця радасны лёс Беларусь. Ночы цень праходзіць над тваёй зямлёй, зноў я бачу свет над табой. Беларусь, Беларусь, Богам ты дана адна нам, Беларусь, Беларусь, Беларусь. Шчасця, радасці жадаю, сэрцам шчыра я кахаю. Ціхі шелест лясоў, водар свежы палёў і лугоў. В сэрцы я прынясу да цябе цеплату і любоў. Для мяне ты адна, і з табой назаўжды застаюсь. Свет цудоўны нябёс, шчасця радасны лёс Беларусь. Ночы цень праходзіць над тваёй зямлёй, зноў я бачу свет над табой. Беларусь, Беларусь, Богам ты дана адна нам, Беларусь, Беларусь, Беларусь. Шчасця, радасці жадаю, сэрцам шчыра я кахаю. Шчасця, радасці жадаю, сэрцам шчыра я кахаю. Беларусь, Беларусь, Беларусь. Я хачу правесці вас па зямлі, якая для мяне і, мабыць, не толькі для мяне, даражэй за ўсё. Самы утульны і чароўны кут. І ў вас, калі вы наведаецеся сюды, у сэрцах могуць успыхнуць пяшчота і любоў да яе, і таму загадзя раблю вам падарунак. Сапрычашчэнне з яе вялікай памяццю. Добрай і суровай памяццю, якая нічога не забывае. Памяццю Беларусі. Якая яна, мая зямля? Гэта залатыя палі збажыны з сінімі вочкамі васількоў, светлыя ад бяроз гаі, што аглухлі ад птушынага звону, і пушчы, падобныя на гатычныя храмы, пушчы, дзе горда нясуць свае кароны алені.
Гэта бясконцыя жылы рэк, у якіх плешчуцца бабры і рыба на захадзе сонца, і гэта амаль 11 тысяч азёр, чыстых, як усмешка дзіцяці. Гэта ў мінулым гераічная і шматпакутная зямля. Безліч разоў, спачатку дзён, грукаталі па ёй калясніцы вайны. Але мы, дзеці Беларусі, ганарымся тым, што ў гэтых войнах яна ніколі, запамятайце гэта, ніколі не была агрэсарам. Іншая справа, што яна заўсёды мужна і да канца бараніла свой ачаг, сваю праўду і веру. Памяць маёй зямлі аб гэтым і ў старадаўніх гарадзішчах, і ў курганах, пад якімі спяць яе абаронцы, у барвовых, быццам ад крыві, мурах замкаў, на палетках, дзе працавіты плуг часам выворвае каменную сякеру, меч альбо гільзы часоў апошняй вайны, у жальніках, на якіх гарэў калісьці агонь перад курганамі мудрых продкаў, і ў вечных агнях перад помнікамі салдатам, якіх мы яшчэ памятаем жывымі. І перш за ўсё, памяць маёй зямлі – гэта людзі і іх вечная неўміручая праца. Абраць палі, біць студні, расціць сады, плесці з каменя і дрэва карункі дзівосных будынкаў, спяваць нібы на адным дыханні, так што, здаецца, спяваюць самы нівы і лясы песні, складаць вершы, у якіх пяшчота пацалунка і суровасць удару мяча. Таксама якасць нашай памяці ніколі не аддзяляць сябе ад культуры і самаахвярна ствараць яе, якімі б перашкоды не ўставалі на шляху. Стварыць непаўторны фальклор і яшчэ больш як 1000 гадоў таму бібліятэкі і першымі ў свеце надрукаваць кнігу ў перакладзе на родную беларускую мову. І не перарываць ані на год той стыхіі, плыні той вялікай ракі, якая валадарыць чалавечым сумленнем і душамі, і якое імя літаратура. Шанаваць памяць яе дзеячаў, ствараць на месцах, дзе яны нарадзіліся і дзе паэзія нарадзілася ў іх душах, запаведнікі, хай той будзе палац або звычайная бедная сялянская хата. І там калыска можа нарадзіць песню і неўміручасць. Няма такой сілы, каб годна апець рукі тыя, што ствараюць памяць у рэчах. Наша чароўнае шкло і кераміку, тканіны і кафлі, рэчы з металу і скуру, непаўторныя старадаўнія жывапіс і скульптуру. Вясёлку каложы, пабудаваныя са святла камянецкую вежу і спас Ефрасінню, суровыя камяні замкаў і адметную тыповай беларускую готыку, мір навагрудак, і барока, пышная як лотас, і класіцызм, і непаўторнае драўлянае дойлідства, роўнага якому цяжка знайсці. Тое, калі звычайная мужыцкая сякера можа распрачацца з разцом фідзія. Ёсць і горкая памяць у маёй зямлі. Ды і як іначай, калі кожны 4-ты жыхар Беларусі загінуў у апошнюю вайну. А колькі па зямлі брацкіх магіл, першай прыняла яна ўдары ворага і гераічна змагалася з ім, пакуль знішчальны каток вайны не перакаціўся за мяжу. Канцлагеры, дзе кожную хвіліну для кагосьці навекі згасаў свет, і шыбеніцы, і расстрэлы, і ў лясах амаль 400 000 чалавек пад ружжом, якія да канца часам цаною жыцця адстойвалі ад ворага чысты водар радзімы. І жонка была гатовая аддаць мужа, а матка паслаць сына ў полымя і пайсці за імі на бой, на прарыў блакады. Дзеля таго, каб зберагчы ўсё тое, аб чым я ўжо казаў, волю, веру, спосаб мыслення, бацькаўшчыну. Каб спустошаная вайной краіна ажывілася працаю тых, хто выжыў і перамог, зазяла радасцю і святлом, заквітнела садамі і здзіўляла цудоўнымі будынкамі, зашумела нівамі, зазвенела адвечнай і неўміручай нашай песняй. Яны, гэтыя мае сёстры і браты, біліся, каб зберагчы і пасля ўпрыгожыць маці нашу зямлю. Гэтыя азёры і нівы, сівыя пушчы і светлыя воды, курганы продкаў, старадаўнія і новыя кнігі, песню сваю і слова, веды свае.
Усё, што за тысячагоддзі стварылі іх рукі, аж да камянёў сівых будынкаў. Старадаўні прынцып, які прыйшоў аднекуль, але перафразаваны, навекі стаў нашым. Людзям душа, жыццё свайму дому, сэрца жанчыне, гонар нікому. Паранікцеся любоўю да маёй роднай Беларусі, людзі, яна таго вартая. Прекрасный твой небесный храм. Боже, я молюсь за Беларусь, Боже, молю тебя за людей, ты их прости, ты их спаси, милость свою нам яви. Боже, я знаю, ты будешь с нами в храме твоем, под небесами радости мир. Ты даровал жизнь за людей, отдал в книгу свою, нас записал. Ты в своем слове обещаешь всем, кто тебя не призовет. Я перачытваў некалькі разоў радкі Караткевіча. Думаў, а што я сёння магу сказаць пра свой раён, дзе жыву? Што ведаю пра горад, у якім нарадзіўся? Ці важна мне шукаць свае карані ў краіне, пашпарт якой трымаю ў руках? Ці захапляе мяне беларуская мова, якой вядома ўжо амаль 1000 гадоў? Калі быць шчырым, я мала ведаю пра свой родны край. Я больш быў за мяжой і значна менш захапляўся прыгожымі беларускімі краявідамі. Мяне больш цікавілі замежныя прыклады і менш натхнялі свае. Чаму так адбываецца? Калісьці яшчэ Ісус Христос сказаў: «Не бывае прарока без пашаны, хіба што на бацькаўшчыне сваёй, і ў родзічаў, і ў доме сваім». Гэта датычыцца не толькі гістарычных постацяў, але і мясцінаў. Між тым Беларусь працягвае натхняць кожнага сваёй прыродай, таленавітымі людзьмі, гісторыяй. На нашых тэрыторыях мы можам знайсці такія падзеі, пра якія іншыя народы толькі мараць. Аднак ёсць тое, што я хачу падкрэсліць чырвоным маркерам, і гэта, на мой погляд, адметная рыса беларусаў. Любоў да Бога, любоў да чалавека, любоў да ведаў. Працытую Владзіміра Караткевіча. Гэта край раскрытых душ і дзвярэй. Гэты край твой дом і сабор. Таму любі і шануй сваё. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сергей Брышцель. Як і заўсёды, чакаем вашых пісем і водгукаў аб нашых перадачах. Пішыце, калі ласка, на адрас: праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 224020, горад Брэст 20, Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях Трансусветнага радыё. Усяго добрага. Беражы вас Бог.